Сябры, гэта просто неверагодна. Тыпу, я механізм увогуле, я тут просто гуляў з рэдстоунам і змог стварыць такі механізм, які вам дапаможа добра схаваць ваше сховішча, вашыя скарбы. Так, не прадставіўся. Мяне клічуць Фабіо Вяспуччы, і гэта ў нас Майнкрафт. Дык вось, уявіце, што вам неабходна схаваць нешта важнае, але многія механізмы ўжо людзі бачылі і могуць лёгка знайсці доступ, шчыліну да вашага сховішча. Дык вось, гэты механізм будзе жыць бясконца. Таму што вы самі можаце ўсё наладзіць пад сябе. Увогуле, зараз пакажу, як ён працуе, а вы пакуль націсніце падабайку, падпішыцеся на канал. Усё роўна хто ты, дзіця, які зайшоў выпадкова, таму што я ў тэгах пакінуў Roblox. Так, дзядуля, гэта не відэа аб тым, як рамантаваць дзверы на Passat B3, яно літаральна наступнае па пошуку. Тата, гэта ты? Маці сказала, што ты быў касманаўтам і... Добра, увогуле, глядзі, я тут пабудаваў могілкі такія. Ну і ты, мусіць, адразу ж заважыш мноства кнопак. Мусіць, варта націснуць на тую, што ў склепа. Не? Як бачыш, тут толькі ўваход. А мусіць, на тую, што першая? Не, нічога. Ну, глядзі, гэта як код на замку. Спачатку нам трэба націснуць вось гэтую. Потым гэтую. Потым гэтую. І калі мы націснем вось гэту,